Вітаю, гэта радыёрацыя і галоўныя навіны тыдня. Рация. Падчас візіту ў Беларусь прэзідэнта Узбекістана Шаўката Мірзіёева Менск і Ташкент падпісалі пагадненне аб арганізаваным прыцягненні узбекскіх грамадзян для часовай працы ў Беларусі. Ужо праз некалькі дзён у краіну прыбыла першая група 255 жыхароў Андыжанскай вобласці, якіх мясцовыя ўлады праводзілі ў працоўны шлях, абяцаючы высокааплатныя працоўныя месцы і сацыяльныя гаранты. Аднак, паводле паведамленняў СМІ, рэальныя умовы аказаліся іншымі. Пасля прыезду ў Віцебскую вобласць некалькі рабочых запісалі відэазварот да кіраўніка Андыжанскай вобласці Шухратбека Абдурахманова, у якім паскардзіліся на умовы, прапанаваныя ім у Беларусі. Паводле іх слоў, працадаўца паведаміў, што заробак будзе складаць $500 у месяц, а выдаткі на харчаванне і жыллё працоўныя павінны аплочваць самастойна. За $500 працаваць не будзем, заявілі яны ў відэазвароце і папрасілі арганізаваць іх вяртанне ва Узбекістан, сцвярджаючы, што на радзіме могуць зарабляць больш. Але чаму узбек павінен ехаць у Беларусь? Сярэдні заробак у Беларусі сёння сапраўды прыкметна вышэйшы, чым ва Узбекістане. У эквіваленце гэта прыкладна $900 000. У Беларусі супраць $450-500 ва Узбекістане. Аднак ёсць іншы бок медаля. Эканоміка Узбекістана сёння расце хутчэй за беларускую. За апошнія гады краіна стабільна дэманструе рост каля 6% у год, у той час як беларускі рост прыкметна больш сціплы і моцна залежыць ад расійскага рынку. Насельніцтва Узбекістана ўжо перавысіла 37 мільёнаў чалавек, а Беларусі менш за 9 мільёнаў. І самае цікавае, яшчэ год таму Лукашенко казаў пра неабходнасць прывесці рабочых з Пакістана, цяпер ужо з Узбекістана. Прычына адна. У Беларусі банальна няма каму працаваць. Краіна сутыкнулася з наймацнейшым дэмаграфічным крызісам, нізкай нараджальнасцю і дэфіцытам кадраў. А вось што пра ўсю гэтую сітуацыю думае экс-палітзняволены, старшыня беларускага кангрэса дэмакратычных прафсаюзаў Аляксандр Ярашук. Чалавек больш за 30 год кіраваў краінай для того, каб прывесці зараз яе ў такі стан, праблема на праблему. І мы ведаем, як раней закрываліся гэтыя праблемы праз Расію, праз яе дапамогу. Ішло фінансаванне па розных крыніцах, дапамога, субсідыі. Расія зараз безнадзейна загразла ў вайне, і таму праблемы, усе праблемы, у тым ліку і працоўных рэсурсаў для Беларусі будуць абвастрацца. І пры гэтай уладзе яны не будуць вырашаны. Але калі ў Беларусі ўсё настолькі добра, чаму ўлады шукаюць работнікаў за тысячы кіламетраў, а не ствараюць умовы, каб вярнуліся сотні тысяч беларусаў, якія з'ехалі за апошнія гады? Чаму жыхароў Узбекістана сустракаюць хлебам з соллю, а беларусаў, якія вяртаюцца ў Беларусь, амаль распранаюць на мяжы? Ну і, канешне, галоўнае пытанне. А хто вінаваты ў тым, што зараз наша краіна знаходзіцца ў дэмаграфічным крызісе і катастрафічным недахопам працоўных рук? Думаю, што на гэтае пытанне кожны з вас мае свой адказ. Рация. Беларусам і расіянам хочуць яшчэ больш спрасціць пераезд у краіны адна адной. Лукашенко ўхваліў праект пагаднення, паводле якога для атрымання часовага або пастаяннага віду на жыхарства будзе дастаткова самого факта грамадзянства Беларусі ці Расіі. Тэрмін разгляду заявы на пастаяннае пражыванне плануюць скараціць з 3 месяцаў да 2. Але важная дэталь. Пакуль гаворка ідзе менавіта пра ухваленне праекту, які яшчэ павінен прайсці неабходныя працэдуры і быць падпісаны бакамі. Эканамічная залежнасць ужо велізарная. Расія даўно з'яўляецца галоўным рынкам для беларускіх прадпрыемстваў. Паводле агучаных беларускім бокам дадзеных, у 25 годзе узаемны абарот тавараў і паслуг дасягнуў прыблізна $62 мільярдаў і вырас больш чым на 6%. Для Беларусі гэта азначае доступ да вялізнага рынку расійскіх крэдытаў, энергарэсурсаў і дзяржаўных заказаў. Але ёсць і адваротны бок. Калі асноўныя тавары прадаюцца ў Расію, лагістыка завязаная на Расію, энергетыка залежыць ад Расіі, а фінансавая падтрымка таксама прыходзіць пераважна з Масквы. Магчымасць Мінска
праводзіць незалежную эканамічную палітыку паступова звужаецца. Фармальна можна адмовіцца ад нейкага рашэння Крамля, але якім будзе кошт такой адмовы для прадпрыемстваў, бюджэту і ўсёй эканомікі? І тут можна задаць пытанне: а чаму Крэмль не спяшаецца фармальна далучыць Беларусь? Таму што сучасная залежнасць можа быць больш выгаднай за прамую анексію. Беларусь захоўвае сцяг, герб, месца ў ААН, уласны ўрад і фармальныя дзяржаўныя інстытуты. Менск можа выступаць асобным удзельнікам міжнародных перамоў, але пры гэтым Расія атрымлівае саюзную тэрыторыю, ваенную інфраструктуру, транзітныя магчымасці, рынак і палітычную падтрымку. Навошта ліквідаваць беларускую дзяржаўнасць, калі можна захаваць яе знешнюю абалонку, але паступова абмежаваць самастойнасць у ключавых пытаннях? Беларусь і Расія наўрад ці прачнуцца аднойчы ў адной дзяржаве пасля урачыстага падпісання гістарычнага дакумента. Хутчэй гэта адбываецца інакш. Адна дамова пра візы, другая пра пражыванне, трэцяя пра падаткі, чацвёртая пра войскі, пятая пра агульны рынак. Калі асобны крок выглядае невялікім і нават карысным, але разам яны ствараюць сістэму, у якой Беларусь усё больш завязаная з Расіяй эканамічна, палітычна і ваенна. Рация. У Беларусі з пачатку года прыкметна актывізаваліся праверкі, рамонт і мадэрнізацыя бомбасховішчаў. Паводле Белпол гаворка ідзе ўжо не пра адзінкавыя аб'екты, а пра сістэмную працу па ўсёй краіне. Да праверак і аднаўлення сховішчаў далучаныя дзяржаўныя прадпрыемствы, мясцовыя ўлады і структуры грамадзянскай абароны. Толькі за некалькі месяцаў з лютага па красавік адказныя службы выдалі 66 прадпісанняў аб ліквідацыі парушэнняў. Да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнулі 11 службовых асоб, а яшчэ па 20 выпадках неналежнага ўтрымання сховішчаў былі ўнесеныя асобныя прадстаўленні. І галоўная лічба. Толькі за гэты год у Беларусі ўжо аднавілі 43 аб'екты грамадзянскай абароны. Афіцыйна ўсё гэта тлумачыцца вельмі проста. Неабходна падтрымліваць сістэму абароны насельніцтва ў належным стане. І само па сабе гэта сапраўды не азначае, што Беларусь непасрэдна рыхтуецца да вайны. У многіх краінах бомбасховішчы рэгулярна правяраюць, рамантуюць і аднаўляюць. Гэта нармальная частка нацыянальнай бяспекі. Але ёсць нюанс. У Беларусі гэта адбываецца на фоне вайны ва ўкраіне, паглыблення ваеннага супрацоўніцтва з Расіяй, пастаянных вучэнняў, размяшчэння расійскай ваеннай інфраструктуры і ўсё больш жорсткай рыторыкі вакол магчымай эскалацыі ў рэгіёне. Таму ўзнікае, як мне падаецца, лагічнае пытанне. Чаму менавіта цяпер улады так актыўна ўзяліся за сховішчы, якія дзесяцігоддзямі маглі стаяць у занядбаным стане? Падаецца, што адказ на гэтае пытанне нам дасць толькі час, але будзем спадзявацца, што карыстацца бомбасховішчамі беларусам не прыйдзецца. Рация. На гэтым тыдні стала вядома, што гістарычны фестываль «Наш Грунвальд» сёлета не адбудзецца. Гістарычны фестываль «Рэканструкцыя Наш Грунвальд», які на працягу 16 гадоў праходзіў у музейным комплексе Дудуткі, у 2026 годзе адмянілі. Арганізатары паведамілі, што падрыхтоўка да мерапрыемства вялася некалькі месяцаў, але абставіны не дазволілі правесці яго ў запланаваныя даты. Прычыны адмены не называюцца. Каманда фестывалю разглядае магчымасць перанесці мерапрыемства на іншы месяц і спадзяецца, што наш Грунвальд яшчэ вернецца ў Дудуткі. Раней у Беларусі ўжо былі адмененыя іншыя культурныя мерапрыемствы пасля ўвядзення новых патрабаванняў да арганізатараў фестываляў і канцэртаў. У Беларусі амаль адначасова спыняюць працу 3 вядомыя брэнды адзення і этнатавараў: Хонар, ЛСТР адзенне і Рагна. 10 ліпеня брэнд сучаснага беларускага адзення Хонар паведаміў, што завершыць працу 20 ліпеня. Праз 2 дні пра закрыццё абвясціла каманда ЛСТР адзення, якая незадоўга да гэтага прадставіла новую калекцыю да купальня. У гэты ж час пасля 13 гадоў працы спыніла дзейнасць і мінская этнакрама Рагна. Афіцыйныя прычыны закрыцця праектаў не называюцца. Разам з тым, праваабарончы цэнтр «Вясна» паведаміў, што ўладальніка адной з крамаў затрымлівалі для допыту, пасля чаго, паводле праваабаронцаў, ад яго запатрабавалі закрыць бізнес. Старшыня праваабарончага цэнтра «Вясна» і лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Алесь Бяляцкі назваў закрыццё гэтых праектаў чарговым крокам русіфікацыі Беларусі. Паводле яго, наступ на беларускую культуру працягваецца і закранае не толькі кніжную сферу, але і нацыянальнае адзенне,
народныя рамёствы і іншыя праявы беларускай культурнай ідэнтычнасці. Хонар, ЛСТР адзенне і рагна былі вядомыя тым, што папулярызавалі беларускую культуру праз сучаснае адзенне, этнадызайн і вырабы народных майстроў. Рация. Жыхарка Беларусі заявіла пра завышаныя цэны на арэнду жылля ў Баранавічах і накіравала афіцыйны зварот у палату прадстаўнікоў. Паводле яе слоў, яна знайшла кватэру за 900 рублёў на месяц. Аднак пасля таго, як уласнік даведаўся, што яна будзе жыць з дзіцём і хатняй коткай, кошт арэнды павялічыўся яшчэ прыкладна на $100. Жанчына адзначыла, што была здзіўлена такімі расцэнкамі, паколькі раней у Менску арендавала двухпакаёвую кватэру за 1200 рублёў, дзе пражывала разам з дзіцём і дзвюмя коткамі. Публікацыя ў сацыяльных сетках выклікала шырокае абмеркаванне. Частка карыстальнікаў пагадзілася, што кошт арэнды ў Баранавічах сёння занадта высокі, асабліва ў параўнанні з іншымі гарадамі. Іншыя адзначылі, што на рынку ўсё яшчэ можна знайсці больш даступныя варыянты. Паводле аўтаркі звароту, галоўная праблема не толькі высокія цэны, але і іх неадпавядальнасць узроўню горада Баранавічы. Яна спадзяецца, што гэтае пытанне будзе разгледжана на дзяржаўным узроўні. Кошт на арэнду жытла ў Баранавічах вагаецца прыкладна ад 600 да 1200 рублёў за месяц. А вы, калі ласка, напішыце, колькі каштуе арэнда жытла ў вашых гарадах і ці варта з дапамогай дзяржавы рэгуляваць кошты на арэнду. Рация. Пад Мінскам адкрылася лавандавае поле для фотасесій. Лакацыя «Блакітны сад» знаходзіцца ў Вілейскім раёне каля вёскі Дуравічы, прыкладна за 70 кіламетраў ад Менскай кальцавой аўтадарогі. Лавандавы сезон будзе кароткім. Наведаць поле можна толькі да 19 ліпеня. Пасля гэтага кветкі зрэжуць для далейшай перапрацоўкі. Арганізатары адзначаюць, што трапіць на тэрыторыю можна толькі па папярэднім запісе. Пад Мінскам стартуе тыдзень самастойнага збору ягад. З 13 па 17 ліпеня ў інстытуце пладаводства ў Самахвалавічах усе ахвотныя змогуць самастойна сабраць ураджай без папярэдняга запісу. Наведвальнікам прапануюць агрэст па 9 рублёў за кілаграм, чырвоную парэчку па 6 рублёў, а чорную па 8. Збор будзе праходзіць штодня з 9 да 15 гадзіны. Арганізатары просяць наведвальніка ўзяць з сабой уласную тару. Ну а мы жадаем вам цудоўных выходных, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.